У гаспадарцы агразарэчча, што ў вёсцы Лісоўчыцы Камянецкага раёна, грэчку не сеялі цэлых 4 гады. І толькі ў гэтым сезоне пасля доўгай паўзы аднавілі традыцыю. Адвялі для крупяной культуры паўсотні гектараў, засеялі пад канец мая і не прылічыліся. Пашанцавала з надвор'ем, высокая вільготнасць паветра характэрная для цяперашняга лета, якраз тое, што трэба капрызнай культуры. Ужо праз месяц зацвіло бела-ружовае поле. Але не толькі прырода дапамагла аграрнікам у іх справе, але і карыснае суседства з насякомымі. Чым больш пчол над духмянай посцілкай з кветак, тым вышэй будзе ўраджай. Лічыцца, што для апылення культуры на адным гектары досыць 2-3 пчаліных сем'яў. Дарэчы, сям'я гэта ад 15 да 100 тысяч пчол. Недахопу насякомых не было ў актыўны перыяд квітнення грэчкі. Вакол тэрыторыі пчаляры усталявалі каля 200 вулляў. Дарэчы, і вынік суседства відавочны, суцэльныя, практычна саспелыя зярняты. У лічаныя дні ураджай збяруць з поля. Урожай гречки должен быть в пределах 20-25 центнеров с гектара мы должны получить. Пчеловодов много у нас. Сегодня много семей стоит возле гречки. Найбольшы ўклад унёс у павелічэнне ўраджаю агразарэчча пчаляр з вялікім вопытам Міхаіл Мядзвецкі. У Лісоўчыцах у яго амаль 150 вуляў і 1000 пчаліных сем'яў. Такую багатую гаспадарку перадаў яму бацька. Хаткі насякомых, здаецца, паўсюль. Сярод яблыні, груш, побач з лугамі, рапсавым полем. У гэтым сезоне надышла пара грэчкавага мёду. Медагонку пчаляр запускаў ужо тройчы, каб не змешваць мёд рознага паходжання. Свежага грэчкавага падчас квітнення культуры сабрана амаль 800 килограмм. Мужчына плануе папоўніць ураджай яшчэ на 400. Пчеловод знает каждую свою семью, знает ее проблемы, знает, что она делает. То есть это целый мир. Любой мед натуральный полезен. Все остальное вкусовые предпочтения. Пчаляр задаволены, што культура пачала вяртацца на палі гаспадарак. Плануе і далей супрацоўнічаць з агразарэччам і ў іншых напрамках. Аграрнікі, у сваю чаргу, удзячныя пчолам і іх гаспадару. Яны чакаюць, што такіх аматараў стане больш на карысць агульным справам. Софія Бережная, Владимир Казаков, телерадыёкампанія «Брест».